наши паважаныя чытачы. Сёння мне хочацца пазнаёміць вас з кнігай Кузьмы Чорнага «Насцечка». Сапраўднае імя Кузьмы Чорнага – Мікалай Карлавіч Рамановскі. Ён нарадзіўся 24 чэрвеня 1900 года на Случыне ў вёсцы Боркі. Бацька будучага пісьменніка вельмі хацеў, каб старшы сын атрымаў добрую адукацыю, і таму, калі Мікалай пайшоў вучыцца, то паказаў сябе здольным вучнем. У 1915 годзе Кузьма Чорны паступае ў Нясвіжскую настаўніцкую семінарыю. Да часу вучобы ў семінарыі належаць і першыя літаратурныя спробы Мікалая. У 1922 годзе ў газеце «Савецкая Беларусь» выходзяць апавяданні Мікалая Рамановскага, падпісаныя псеўданімам Кузьма Чорны. З гэтага часу Кузьма Чорны публікуецца амаль кожны год. Творчай удачай Кузьмы Чорнага з'яўляецца аповесць для дзяцей «Насцечка», якая і па сёння лічыцца адным з лепшых твораў пра ўзаемаадносіны падлеткаў. Насця Закрэўская – гэта станоўчы вобраз дзяўчынкі, якая вырастае ў невялікай вёсцы і ўвасабляе лепшыя дзіцячыя рысы і можа быць прыкладам для пераймання. Яна выхаваная, добра вучыцца, умее сябраваць, чулая і спагадная, да таго ж смелая і рашучая, можа пастаяць за сябе, абараніць уласную годнасць. Яна клапоціцца пра хворага дзядулю і вельмі сумуе па сваёй маме, якая вучыцца ў Маскве. Серж Мілеўскі – сын чыноўніка. Ён здзекаваўся з новай вучаніцы і яе дзеда-пенсіянера, пра што стары захварэў. Бацька Сержа расказаў сыну гісторыю з маладосці пра тое, як дзед Закрэўскі выратаваў яго ад бандытаў. Хлопец зразумеў сваю памылку і раскаяўся. А калі бацькі Сержа прыйшлі прасіць прабачэння ў Закрэўскіх, то высветлілася, што маці Сержа была той самай дзяўчынай, якая дапамагала Закрэўскаму і бацьку Сержа уцячы ад бандытаў. У гэты ж дзень з Масквы вярнулася Насцяна маці, і ўсе памірыліся. Прачытайце дадзеную кнігу, і вы зразумееце, што аповесць вучыць сябраваць. Калі ў цябе з'яўляюцца лепшыя сябры, то трэба пастарацца не згубіць іх, бо без сяброўства не зможа пражыць ні адзін чалавек. Умець сябраваць вельмі важна. Калі ў цябе ёсць сябры, то ты самы шчаслівы чалавек. Прыходзьце, калі ласка, у бібліятэкі нашага раёна.